Як звязаныя спякота і дыскрымінацыя? Ужо трэці раз за год Еўропу накрывае экстрэмальная спякота, якая становіцца прычынай гібелі дзесяткаў людзей. Але наймацней яна б'е па найбольш уразлівых групах насельніцтва. На fis.org выйшаў артыкул, у якім аўтаркі папярэджваюць пра імклівае распаўсюджанне Systemic Cooling Poverty, недаступнасці бяспечных спосабаў абароны ад экстрэмальнай спякоты. І гаворка не толькі пра адсутнасць кандыцыянера. Бедныя людзі часцей маюць меншы доступ да зялёных зон, жылля з добрай цеплаізаляцыяй, сістэма астуджання паветра і нават вады. Людзі з інваліднасцю часта не могуць скарыстацца нават базавымі спосабамі астуджэння, халодным душам або паездка ў парк, праз праблемы з мабільнасцю. Асобную ўвагу даследчыцы звярнулі на праблемы трансгендерных жанчын. З-за страху дыскрымінацыі яны не заўсёды могуць бяспечна карыстацца грамадскімі прасторамі, дзе іншыя людзі ратуюцца ад спякоты, паркамі, плошчамі або крамамі. Таксама многія з іх вымушаныя піць менш вады праз страх пераследу ў грамадскіх прыбіральнях. Як падкрэсліваюць аўтаркі артыкула, нам патрэбная thermal justice – тэрмічная справядлівасць, пры якой доступ да астуджэння становіцца правам, а не прывілеем.